Жыў дзед з бабаю. Былі ў іх два сыны і дачка Палашка. Прыгожыя выраслі сыны, высокія ды стройныя, а дачка яшчэ прыгажэйшая. Сыны з бацькам зямлю аралі, збожжа сеялі, гаспадарку вялі і з гэтага жылі. Аднаго лета правіліся яны загадзя з работаю, усё з поля сабралі, звезлі ды змалацілі. Паглядзеў бацька на няпоўныя засекі і кажа: «Вось што, сыны маі любімыя, збожжа ў нас сёлета не надта зарадзіла. Ці не пайсці вам у заработкі да чужых людзей? Запас бяды не чыніць». Падумалі браты, і праўда, не шкодзіла б лішні рубель мець у гаспадарцы. За яго можна будзе вясною хлеба прыкупіць, калі свайго не хопіць. Але куды ж пайсці ў заработкі? Скрозь тут бедныя людзі жывуць. «Схадзіце за пушчу», – раіць бацька. «Можа, там хто вас нойме». Взялі браты харчоў па торбе і кажуць: «Калі мы праз тыдзень не вернемся, дык няхай Палашка прынясе нам свежага хлеба». «А як жа я плетаць буду, куды вам несці?» – пытаецца Палашка. Падумалі браты і кажуць: «Мы возьмем з сабою куль саломы, ды будзем па дарозе цірушыць па саломінцы. Гэты след і прывядзе цябе да нас». «Калі так, дык не цяжка мне будзе знайсці вас», – схадзілася сястра. Сабраліся браты і пайшлі. Ідуць ды па саломінцы за сабою цірушаць. Мінулі поле, прыйшлі ў цёмную пушчу, а ў той пушчы жыў страшны цмок з жалезным языком. Убачыў ён, што браты след за сабою пакідаюць, узяў ды перакінуў саломінкі на другую сцежку. А вяла тая сцежка проста да яго касцянога палаца. Мінуў тыдзень, не вярнуліся браты. Радуецца бацька: «Мусіць, яны знайшлі там добрую работу. Занясі ты ім, дачушка, свежага хлеба». Узяла Палашка хлеба, сёй-той да хлеба, ды рушыла ў дарогу. Ідзе і ўсё на саломінкі ўглядаецца. Аж раптам бачыць перад сабою палац з чалавечых касцей збудаваны, чалавечымі чарапамі накрыты. Спужалася дзяўчына: «Куды я трапіла?» – думае. А тут і сам гаспадар выходзіць з палаца, пудзіла паганае. «А-а-а!» – ухмыляецца ён. «Папалася да мяне! Я цябе даўно прыглядаўся, забраць у свой палац збіраўся, а тут ты сама прыйшла. Ну што ж, цяпер забывайся на бацьку, на матку, ідзі да мяне. Будзеш жыць у маім палацы за наймічку, а не захочаш, закіну і твой чэрап на свой дах». Залілася Палашка слязьмі, ды што зробіш? Не злітуецца паганы цмок. Тым часам палашчыны браты і праўда знайшлі ў аднаго багатага чалавека добрую работу. Згадзіліся рабіць на сваім хлебе. Тыдзень працавалі, а потым бачаць, усе харчы выйшлі. Чакалі сястру, ды так і не дачакаліся. Прыходзяць браты да хаты і з крыўдай пытаюцца ў бацькі: «Чаму ты нам, бацька, не прыслаў харчоў?» «Як не прыслаў?» – дзівіцца бацька. «Палашка ж панесла вам і хлеб, і да хлеба». «Не, – кажуць браты, – не бачылі мы яе». Напалохаліся бацькі, бядуюць, ці не загінула дзедачка. «Я пайду яе шукаць», – кажа старэйшы брат. «Ідзі, сынок», – згадзіліся бацька і маці. Забраўся ён і пайшоў. Ідзе так пушчай лесам, бачыць, саломінкі зусім у другі бок павялі. Пайшоў ён па той сцежцы, куды саломінкі вялі, і прыйшоў да касцянога палаца.
Убачила його Палашка з окна, вибігла насустрач. Ах, братка, ах, родний, плаче сестра, няшчасна я цяпер гаротніца ды нявольніца. І розказала яна брату, як у няволю да паганага цмока трапіла. Не плачь, сестрыца, суцяшае брат. Я цябе вызвалю. Не, братка, не ведаеш ты, з кім справу маеш. Ідзі леп хутчэй назад, а то цмок заб'е цябе. Ён за 100 вёрст чуе чалавечы дух. Смерці я не баюся, адказвае брат. А вось давай лепш падумаем, як твайго гаспадара шукаць. Як цябе адсюль да бацькоў вярнуцца. Сестра кажа, пачакай тут. Я пайду спытаюся ў гаспадара, ці не пусціць ён цябе ў свой палац. А там, мо, што-небудзь прыдумаем. Пайшла яна да цмока. Што б ты, гаспадар, зрабіў, каб сюды мой брат праведаць мяне прыйшоў? За госця прыняў бы, ухмыльнуўся цмок. Паверыла яму Палашка і прывяла брата ў палац. Цмок пасадзіў гостя за стол і кажа да Палашкі. Прынясі нам жалезнага бобу. Прынесла Палашка кацёл жалезнага бобу. Давай, гость, папалуднуем, кажа цмок. І сам пачаў жалезны боб жменямі чэрпаць ды ў рот насыпаць. Узяў і госць адну бобінку патрымаў у роце і выплюнуў. Цмок скрывіўся. Відаць, ты, гость, не галодны. Дзякуй, кажа гость, есці мне і праўда не хочацца. Ну, дык пойдзем аглядаць мае багацці. Абышлі яны ўсе пакоі, усе скляпы. Дабраў цмока лікам не лічана і золата, і серабро, і футры дарагія. Павёў цмок госця ў стайню, а там стаяла 12 жарабцоў, і кожны жарабец на 12 ланцугах да жалезных слупоў прыкуты. Ну што, гость, хто з нас багацейшы, ты ці я? Выхваляецца гаспадар. Дзе мне з табой раўняцца, кажа гость. У мяне і сотай долі таго няма. А цяпер я табе пакажу яшчэ адну штуку. Прывёў яго цмок да калоды. 4 сажні таўшчынёю, 12 даўжынёю. Бачыш гэтую калоду? Бачу, адказвае гость. Дык вось, калі ты без сякеры пасячэш, без аганю спаліш, тады пойдзеш дадому жывым, а не смерць табе. Гость скажа. Хоць зараз забі мяне, гаспадар, а гэтага я зрабіць не магу. Не можаш, зароў цмок. Дык чаго ж ты ходзіш да мяне ў госці? Бач ты, пасябраваў са мною, самім царом лясным, няма табе сюды дарогі. Запіў цмок госця, вочы выкалаў, а самога ў стайні да бэлькі падвесіў. Мінуў дзень другі, вярнуўся старэйшы брат. Тады малодшы брат кажа бацькам. Пайду я сястру шукаць. Шкада бацькам пускаць яго ў невядомую дарогу. Адзін ён у іх застаўся. Пачалі яны яго адгаворваць. Не, кажа малодшы сын, пайду. Сабраўся і пайшоў. Ну, вядома, і з ім сталася тое ж, што і з большым братам. Даведалася пра гэта Палашка, моцна загаласіла. А, гаспадар, чаму ты маіх родных братоў са свету звёў? Засталіся мяне цяпер адны толькі старыя бацька і маці. Калі так, дык забій мяне, ды павесь у сваёй стайні разам з братамі. Ухмыляецца цмок. Табе я такой смерці не зраблю, бо ты мне слуга. А вось калі бацьку і матку злаўлю, дык адразу заб'ю, каб ты больш пра іх не думала. Кепска стала жыць з бацькам без дзяцей. Сядзяць яны ды бядуюць. Хто іх на старасці дагледзіць, хто пахавае. Пайшла аднаго разу баба па ваду. Бачыць, коціцца па дарозе гарошына. Падняла яна тую гарошынку ды з'ела. А праз нейкі час нарадзіўся яе хлопчык. І такі прыгожанькі, поўны, кучаравы, русявы. І
Дали ему батьки имя Покаси горошек. Расте хлопчик не по днях, а по годинах. Радуются батька и мать, будзе им на старость подмога. Одна только беда. Докранецца до кого з дзяцей Покаси горошек гуляючы, той і падае як сноп. Кожны дзень прыходзяць да дзеда і бабы суседзі скардзіцца, што Покаси горошек іх дзяцей крыўдзіць. Так ён і гадаваўся. Аднойчы пачаў Покаси горошек распытвацца ў маткі. Чаму я адзін у вас? Чаму ў мяне няма ні братоў, ні сясцёр? Маці выцерла рашком хусткі вочы і кажа: былі ў цябе, сынок, і браты, і сястра. А дзе ж яны? Калі паўміралі, то я нічога зрабіць не магу, а калі ў няволю трапілі, то вызваляць пайду. Расказала маці, што ведала пра сваіх дзяцей. Назаўтра Покаси горошек пайшоў на вуліцу гуляць. Знайшоў там старую шпільку, прынёс у хату і кажа бацьку: нясі, тата, гэтую шпільку да каваля. Скажы, каб выкаваў з яе булаву на 12 пудоў. Бацька нічога яму не сказаў, а сам сабе падумаў: божа, дзіця у мяне вырадзілася, не такое, як у людзей. Малы яшчэ, а ўжо з бацькі жартуе. Дзе ж гэта бачылі, каб са шпількі 12-пудовую булаву хто выкаваў? Закінуў бацька шпільку на паліцу, а сам паехаў да каваля і заказаў яму 12-пудовую булаву. Увечары прывозяць булаву. Узяў Покаси горошек булаву, выйшаў на агарод, размахнуўся і шпурнуў яе ў неба. А сам вярнуўся ў хату і лёг спаць. Бацька аж за галаву схапіўся. Назаўтра устаў Покаси горошек, прыпаў правым вухам да зямлі, слухае: гудзе зямля. Бацька, крыча сын, ідзі паслухай, булава назад з неба варошаецца. Падставіў ён калена, булава ударылася аб калена і пераламілася папалам. Паглядзеў на яе Покаси горошек і кажа: ты мне, тата, зрабіў булаву не з таго жалеза, што я табе даў. Скажы кавалю, каб зрабіў з той шпількі. Пачухаў бацька патыліцу, ды зноў паехаў да каваля. На гэты раз ужо са шпількаю. Здзівіўся каваль, як можна са шпількі 12-пудовую булаву выкаваць. Але узяўся за работу. Кінуў шпільку ў агонь, а яна давай расці, як на дражджах, расце і расце. Зрабіў каваль са шпількі 12-пудовую булаву, ды яшчэ вунь колькі жалеза засталося. Прывёз бацька булаву да хаты. Сын паглядзеў на яе і пытаецца: з чаго каваль булаву каваў? Мо зноў не са шпількі? На гэты раз, кажа бацька, зроблена ўсё так, як ты прасіў. Ускінуў Покаси горошек булаву на плечы, развітаўся з бацькам, з маткай і пайшоў у белы свет, сястру і братоў шукаць. Шмат часу ён ішоў, ці мала, але нарэшце трапіў такі да цмокавага палаца. На двары сустрэла яго палашка. Хто ты такі? Пытаецца. І чаго прыйшоў сюды? Тут жа страшны цмок жыве. Расказаў ёй Покаси горошек, хто ён і куды ідзе. Не, кажа палашка, няправда гэта. Былі ў мяне 2 браты, ды іх паганы цмок пазабіваў і да бэлькі ў стайні падвесіў, а ты не мой брат. І не паверыла. Дык дазволь хоць пераначаваць у вас, папрасіўся Покаси горошек. Пайшла палашка да цмока. Што гэта ты такая смутная? Пытаецца ў яе цмок. Ды вось прыйшоў нейкі хлапец і кажа, што ён мой брат. Просіцца хоць пераначаваць з дарогі. Узяў цмок сваю чараўнічую кнігу, разгарнуў яе, паглядзеў і кажа: так, у цябе яшчэ будзе адзін брат, але не гэты, гэты маніць. Пакліч яго сюды, я з ім сам пагавару. Прыйшоў Покаси горошек да цмока. Добрый дзень, гаспадар! Добрый дзень, гость! Поставіў цмок на стол свой жалезны боб. Садзіся,
показав Покаси горошку на железное кресло. Покаси горошек як сел, да кресло и развалилось под ним. Господар, дивится Покаси горошек, слабые же у тебе креслы. Хіба не маєш добрых майстров, каб моцные креслы зрабілі? Спужаўся Цмок, принес другое кресло, мацнейшее. Сел Покаси горошек за стол. Цмок подсунул ему железный боб. Частуйся! А я таки выголодався за всю дорогу, каже Покаси горошек. Пачалі яны железный боб есці. Цмок жменю усыпляў свое рацішча, а Покаси горошек дзве. Есть аж за ушами трашчыць. З'елі ўвесь боб. Ну як, наеўся? Таецца Цмок. Слабавата, толькі чарвячка замарыў. Бачыць Цмок, у ядзе не справіцца яму з гэтым хлопцам. То пойдзем, гость, паглядзім маё багацце, кажа Цмок. Паказаў Цмок Покаси горошку ўсе свае багацці. У каго больш добра? Мыляецца Цмок. У цябе ці ў мяне? Я не багаты, кажа Покаси горошек, але і табе няма чым хваліцца. Цмок узлаваўся. Ты смяешся з мяне? Адзем, пакажу табе одну штуку. Прывёў Покаси горошка да той калоды, да якой братоў яго вазіў. Калі ты без сякеры пасячэш, без агню спаліш, то пушчу цябе дадому, а не, дык будзеш там, дзе і браты твае. Это яшчэ паглядзім, смяецца Покаси горошек. І кажы гоп, пакуль не пераскочыш. Дакрануўся ён мезенным пальцем да калоды, дык яна і рассыпалася на дробныя трэскі. А як дзьмухнуў потым, дык ад трэсак і пылу не засталося. Бачыць Цмок, незвычайны трапіўся госць. Пойдзем цяпер дужацца, кажа Цмок. Паглядзім, у каго з нас большая сіла. Навошта далёка ісці? Давай на руках паспрабуем. Я твою руку сцісну, а ты маю. Дзе табе малакасосу са мной на руках дужацца? Пачаў гарачыцца Цмок. Нічога, давай. Цмок узлаваўся не на жарты. Давай! Схапіліся яны дужацца. Покаси горошкова рука толькі пасінела, а Цмокова пачарнела. Не, так дужацца я не згодзін, кажа Цмок. Давай по-другому. Дзьмухнуў ён, стаў медны ток. Дзьмухнуў Покаси горошек, стаў сярэбраны. Шчапіліся біцца. Дзьмухнуў Цмок, увагнаў Покаси горошек сярэбраны ток па костачкі. Стукнуў Покаси горошек Цмока булавою, угруз Цмок у медны ток па калені. Другі раз дзьмухнуў Цмок, увагнаў Покаси горошка у сярэбраны ток па калені. А Покаси горошек як стукнуў Цмока булавою, угруз Цмок у медны ток па самыя грудзі. Цмок запрасіўся. Пачакай, гость, давай адпачнём. Не вельмі ты яшчэ і змарыўся, усміхаецца Покаси горошек. Я з вялікай дарогі прыйшоў і то нішто сабе адчуваю, а ты вылёжваўся як пан. Падумаў Цмок, пакруціў галавою і кажа. Відаць, хлопча, ты заб'еш мяне. Дзеля гэтага я і прыйшоў. Пакінь мне хоць палавіну жыцця, заенчыў Цмок. Бяры сабе ўсё маё багацце, але не дабівай зусім. Не, нячыстая сіла, не будзе гэтага. Ты пазваў мяне малакасосам, абняславіў, а цяпер ратунку просіш? Няма табе ратунку. Вырваўся Покаси горошек з сярэбранага тока і давай перыць булавою Цмока. Біў і увагнаў яго ў медны ток па самыя вушы. Тут Цмоку і канцы прыйшлі. Адпачыў крыху Покаси горошек і пайшоў у Цмокаву стайню. Вывеў аднаго жарабца ў поле, злупіў з яго шкуру мяшком, сам залез у той мяшок, сядзіць там, чакае. Прылятае крумкач з крумкачанём. Пачалі шкуру дзяўбсці, а Покаси горошек цоп крумкачаня за нагу. Убачыў гэта стары крумкач, загаварыў чалавечым голасам. Хто тут? Я Покаси горошек. Отдай мне дзіця. Дастань гаючай і жывучай вады, аддам. Добра, згадзіўся крумкач, дастану.
Узяў ён 2 пляшкі і паляцеў за 39 зямель у 30-е царства. А ў тым царстве з адной гары выцякала крыніца з вадою гаючай, з другой з вадою жывучай. Набраў крумкач вады адной і другой ды вярнуўся назад. «На, — кажа Пакасі Гарошку, — табе ваду, толькі вярні мне дзіця». Тут Пакасі Гарошак, як бач, разарваў крумкачаня на 2 часткі. «Ай-ай! — загаласіў стары крумкач, — што ты нарабіў?» «Нічога, — кажа Пакасі Гарошак, — гэта я дзеля пробы». Папырскаў ён крумкачаня вадою гаючай, стала яно цэлым. Папырскаў жывучай, а жыло. «Ну вось, бачыш, — радуецца Пакасі Гарошак, — цяпер я ведаю, якая гэта вада». Падзякуваў ён старому крумкачу, а сам пайшоў на стайню да мёртвых братоў. Папырскаў іх жывучай вадой, а жылі браты. Папырскаў гаючай, выраслі вочы. «Ай, — кажуць браты, — як жа доўга мы спалі!» «Спаць бы вам тут і векі вечныя, каб не я! — адказвае Пакасі Гарошак. Браты працерлі вочы, углядаюцца. «Хто ты такі?» — пытаюцца у Пакасі Гарошка. «Ваш брат!» «Не, — запярэчыў малодшы брат, — у нас братоў болей не было, ты маніш». А большы брат кажа: «Ну што ж, хто б ты ні быў, а калі нас з бяды вызваліў, дык ты нам і брат». Абнялі браты Пакасі Гарошка, падзяквалі яму, а потым спалілі цмокаў касцяны палац, забралі сястру ды пайшлі ўсе разам да хаты. І справілі там банкет на ўвесь свет. Я ў іх быў, мёд, віно піў, па барадзе сякло, а ў роце не было.